Спадару Барель, дзякуй вялікі за тое, што згадзіліся адказаць на нашыя пытанні тут у вашым офісе на 12-м паверсе у Брусэлі Еўрапейскай камісіі. Першае пытанне, якія вашыя персанальныя асабістыя ўражанні ад сустрэчы з абраным прэзідэнтам Беларусі Светланай Ціханаўскай тут у Брусэлі? Мне было надзвычай прыемна сустрэцца са спадарняй Ціханаўскай, Святланаю. Я, прызнаюся шчыра, быў уражаны ейнаю рашучасцю і ясным бачаннем таго, што трэба рабіць далей у ейнай барацьбе. А гэта працягваць ціснуць на існы рэжым, адначасова шукаючы шляхоў для перамоў з канчатковаю мэтаю правесці ў Беларусі новыя свабодныя і справядлівыя выбары. Пазней я супровадзіў яе на пленарную сесію Еўрапейскага парламенту, дзе яна разам з калегамі атрымала прэмію Сахарова, і дзе яна вельмі шчыра і кранальна промовила перед депутатами. Подобно на то, Лукашенко не збираецца отступать, не збираецца покидать свой офис, отдавать свои полномочия Светлане Ціханаўскай. Якое развязание політычнага кризису в Беларуси вы бачыце? Крызіс у Беларусі мусіць быць пераадолены выключна мірным шляхам, з абавязковым захаваннем беларускага суверэнітэту і незалежнасці і ў адпаведнасці з дэмакратычнымі імкненнямі беларусаў. Дэмакратыя і прынцып вяршэнства закону часам патрабуе доўгатэрміновай барацьбы, і гэты працэс не хуткі, але ў Еўропе нават лепш, чымся ў іншых рэгіёнах свету, усведамляюць, што гэты працэс у рэшце рэшт мае поспех. А як Еўрапейскі звяз можа дапамагчы беларусам перацярпець, перажыць, пераночыць гэтую ноч рэпрэсіяў і дыктатуры? Найперш дазвольце мне падкрэсліць той факт, што падтрыманне еўрапейскім звязам беларускага народу ніяк не звязанае з нашымі геапалітычнымі прэферэнцыямі ці інтарэсамі. Гэта простае жаданне падтрымаць беларусаў у рэалізацыі іхнага права самім абраць таго, каму яны давераць кіраўніцтва краіною. Не падаць, так бы мовіць, у бок еўразвязу ці наадварот Расіі, а цвёрда і дэмакратычным шляхам стаць на свае ўласныя ногі. Беларусы заслугоўваюць таго, каб іхная барацьба за свабоду і дэмакратыю стаяла ў сённяшніх прыярытэтах еўрапейскага звязу, яго парадку дня. Гэтак мы з нашага боку намагаемся падвысіць ціск на ўлады Беларусі. Мы замарожваем стасункі, мы ўводзім санкцыі, мы гатовы ісці гэтым самым шляхам і надалей, у выпадку, калі сітуацыя не палепшыцца. Мы поўнасцю спынім супрацу з рэжымам, калі спатрэбіцца, у мностве кірункаў спынім. Пры гэтым мы будзем падвышаць узровень супрацы з беларускім народам, грамадзянскую супольнасцю, адначасова падрыхтоўваючы план падтрымання дэмакратычнай Беларусі, які пачне рэалізоўвацца ў момант, калі, я падкрэслюю, што кажу ў момант, а не калі раптам прыйдзе час. А як вы лічыце, ці можа Беларусь разлічваць на салідную грунтоўную дапамогу з боку Еўрапейскага звязу, калі перамены ўсё ж такі адбудуцца, Светлана Ціханаўская зойме свой офіс, у краіне пачнецца працэс дэмакратызацыі? Ці можам мы гаварыць пра пэўнага кшталту план Маршала для Беларусі? Некаторыя адмыслоўцы кажуць пра сумы блізкія да некалькіх сотняў мільёнаў еўра, нават некалькіх мільярдаў еўра. Ведаеце, еўразвяз не чараўнік, у якога ў кішэні ляжыць магічная скрынка. Але адзначу той факт, што кіраўнікі краінаў, якія ўваходзяць у еўрапейскі звяз, на самым высокім узроўні выказалі сваю рашучасць у падтрыманні, практычным падтрыманні працэсу дэмакратычная мірная перадача ўлады ў Беларусі. Напрыклад, еўрапейскі звяз ужо цяпер пастанавіў мабілізаваць даволі буйны пакет падтрымання дэмакратычнай супольнасці Беларусі. А гэта 33 мільёны еўраў, каб узмацніць гэтую супольнасць і дапамагчы перажыць цяжкія часы. Гэтыя сродкі будуць накіраваныя сярод іншага праваахоўным арганізацыям, ахвярам рэпрэсіяў. У тым, што датычыць наступнага этапу ў гэтым працэсе, так званага комплекснага плана эканамічнага падтрымання Беларусі, то ён цяпер на этапе рыхтавання будзе публічна даступны, калі Беларусь устане на шлях дэмакратызацыі. І таму я не магу на гэты момант, і гэта зразумела, вам агучаць нейкія канкрэтныя лічбы плану Маршала для Беларусі. Але можете поверыць, ён распрацоўваецца ў адпаведнасці з патрэбамі Беларусі. І гэтае падтрыманне, я нават не маю сумневу, будзе значным да істотным.
Акрамя фінансавага падтрымання Беларусі, Еўрапейскі звяз спадзяецца на значна больш глыбокую палітычную, сацыяльную і эканамічную супрацу. Магчыма, на пагадненне пра асацыяцыю, якое мы, напрыклад, маем з Украінай. Мы можам таксама распачаць перамовы пра двухбаковае пагадненне паміж Еўрапейскім звязам і Беларуссю, пра больш актыўны ўдзел Беларусі ў мностве праграмаў і праектаў Еўрапейскага звязу, уцягваць больш беларусаў у рэалізацыю рэгіянальных праграмаў Еўразвязу у сферах культуры, даследаванняў, лічбавай энергіі ў межах структуры ўсходняга партнёрства і не толькі. Пашыраць разнастайныя кантакты паміж грамадзянамі ЕЗ і Беларусі, прапаноўваць беларусам еўрапейскія стыпендыі, уцягваючы іх такім чынам у агульнаеўрапейскія працэсы. Прэзідэнт Еўракамісіі Уршуля фон дер Ляйен ужо абвесціла пра вылучэнне на гэтыя мэты першага пакету для Беларусі 4 мільёнаў еўраў, якія краіны-сябры Еўрапейскага звязу імгненна здольныя мабілізаваць, і мы збіраемся рыхтаваць далейшыя часткі гэтага пакета падтрымання Беларусі настолькі хутка, наколькі гэта магчыма. Спадзяюся, наступная частка пакету дапамогі будзе гатовая ўжо на пачатку блізкага 2021 года. Самое популярное слово, якое мы чуем тут, з Брюсселя, з вашего кабинета, з ваших вуснаў, з вуснаў ваших коллег, это слово санкции. Какая основная мета санкций и что вы хотите досягнуть с допомогою этих санкций? Санкцыі – гэта проста частка дыпламатычнай інструментальнай скрынкі, так бы мовіць. І асобна ад іншых інструментаў яны ніколі не маюць сэнсу, бо ўводзяцца часова, каб пакласці чамусьці канец. У выпадку з Беларуссю пакласці канец прыніжэнню і непавазе да фундаментальных каштоўнасцяў, якія мы ў Еўрапейскім звязе ўсе падзяляем. Увядзенне санкцыяў дэманструе, што Еўрапейскі звяз гатовы пайсці далей на звычайныя заявы і ўжыць пэўныя захады. Не толькі мы, іншыя краіны таксама ўжываюць санкцыі да ўладаў Беларусі, а гэта і Швейцарыя, і Нарвегія, і Ісландыя, а таксама Канада і ЗША. Такім чынам мы ўсе разам дасылаем месседж нашага падтрымання дэмакратычных правоў беларускага народу, а таксама знак асуджэння дзеянняў уладаў Беларусі, якія мы бачылі. А наконт так званой третьего пэкэджа, третьего пакета ці раунда санкцыяў, якія канкрэтна прозвішчы і кампаніі ў чорным лісце? Мы ў Еўрапейскім звязе ўжо наклалі раней санкцыі на 55 асобаў, адказных за рэпрэсіі і запалохванні грамадзянаў Беларусі, а таксама парушэнні ў правядзенні выбарчага працэсу ў Беларусі. Мы, як вы адзначылі, ўжо прынялі трэці пакет санкцыяў, у спісах якога не толькі 29 новых прозвішчаў асобаў, але і 7 назваў прадпрыемстваў. Падкрэслю асобна. Гэтым разам мы распаўсюджваем санкцыі не толькі на асобаў, але і на бізнесы. Бізнесы, якія падтрымліваюць лукашэнкаўскі рэжым і якія атрымліваюць ад яго дывідэнды. Бізнесы, якія падтрымліваюць лукашэнкаўскі рэжым і якія атрымліваюць ад яго дывідэнды. Тыя, хто знаходзіцца ў спісах санкцыяў Еўрапейскага звязу, не змогуць больш паехаць ні ў водную краіну сябра Еўрапейскага звязу. Усе іхныя рахункі ў гэтых краінах, калі такія ёсць, будуць замарожаныя. Я лічу, гэта моцныя абмежавальныя захады, якія вызначаюць наш моцны месседж уладам Беларусі, які мае мэтай заахвоціць іх да шырокага нацыянальнага дыялогу. Калі трэці пакет і нагул санкцый не спрацуюць, які будзе наступны крок Еўрапейскага звязу? Мэтавыя санкцыі – гэта толькі адзін з інструментаў, якія ёсць у Еўрапейскага звязу, і мы яшчэ не ўжылі іншых інструментаў, не прыкладалі іншых намаганняў і не выкарыстоўвалі іншых нашых магчымасцяў. Вядома, мы можам працягнуць санкцыямі, працягнуць выкарыстоўваць гэты інструмент і надалей, і з нашмат больш моцную інтэнсіўнасцю. Калі сітуацыя ў Беларусі працягне пагаршацца, мы працягнем дадаваць у санкцыйныя лісты ўсё новых і новых людзей і бізнес-прадпрыемстваў. Больш і больш прадпрыемстваў будуць трапляць пад санкцыі. Санкцыі самі сабою улучшаюць розныя захады. Гэта і дыпламатычны ціск, і міжнародныя механізмы прамоцыі і абароны правоў чалавека, і фінансавае падтрыманне беларускага народу. Мы супрацоўнічаем з рознымі міжнароднымі структурамі і арганізацыямі з тым, каб забяспечыць расследаванне парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі. Паўтаруся, ў канцы гутаркі галоўная мэта нашых намаганняў пераадолець крызіс у Беларусі мірным шляхам, забяспечыўшы павагу да правоў беларускага народу. І нам усім хацелася б, каб гэта адбылося як мага хутчэй. Sooner rather than later.